15 жніўня чацвер. Гэта Белсадзум. Вітаю. З вами Сергей Пацасон. А ўжо праз момант мае госці, з якімі пагаворым пра некаторыя падзеі дня. Больш за 100 расійскіх вайскоўцаў здаліся ў палон збройным сілам Украіны. Зараз. Але за аптымізмам наступу ў Курскай вобласці ідуць і складанасці. Дыверсіі на нямецкіх вайсковых базах. Хто атакуе абарончы сектар Нямецчыны ўнутры краіны? Памёр Сергей Калякін. Вядомаму палітыку было 72 гады. Камуніст, праціўнік дыктатуры, чалавек слова. Кім і якім быў, узгадвае Александр Мелінкевіч. Недзе з баямі, недзе увогуле без супраціву. Украінская армія прасоўваецца ў глыб тэрыторыяў Курскай вобласці і масава бярэ ў палон расійскіх вайскоўцаў. Александр Коваленко з інфармацыйнага супраціву кажа ажно пра 2000 палонных з пачатку аперацыі. Апошняя навіна пра палонных. Больш за 100 расейцаў зараз трапілі ў палон да украінскай арміі. Раней украінскі спецназ захапіў ротны апорны пункт, дзе укрываліся вайскоўцы. Зазначаецца, што сярод палонных байцы 488-га гвардзейскага мотастралковага палка і частка чачэнскага падраздзялення Ахмат. Тым часам баі трываюць у мястэчках Цёткіна і Коранева. Ад іх да абласнога цэнтру каля 100 кіламетраў. Украінскі бок прапаноўвае мясцовым жыхарам эвакуявацца, але на тэрыторыю Украіны. Там ім абяцаюць абарону і гуманітарнае падтрыманне. І ўжо цяпер спадарства на відэасувязі вайсковы аглядальнік Михайло Жирохаў. Вітаю вас. Добрый день. Спадару Михайло, Александр Коваленко з групы «Інфармацыйны супраціў» кажа пра 2000 расійскіх палонных за час гэтага вельмі кароткага па сутнасці наступу на Курскую вобласць. Пра што гэта кажа? В первую очередь Украина использовала фактор внезапности, а во вторую очередь российские срочники, они обладают очень слабой военной подготовкой и практически не имеют мотивации. Если бы на их месте были бы контрактники, то, я думаю, ситуация была немного другая, было бы больше погибших, чем пленных. Пры гэтым узнікае заканамернае пытанне, што далей з курскімі тэрыторыямі, бо Кіеў адкрыта кажа, мы не хочам акупаваць Курскую вобласць, нам гэта не патрэбна, але і ўтрыманне будзе каштаваць вялікіх сілаў і амуніцыі. Што далей? Вот как раз сейчас такой переходный момент, пока непонятно, что военно-политическое руководство Украины решило делать с этими территориями. Скорее всего, удержание их не имеет смысла, потому что это, правильно сказали, большие ресурсы, которые нужны на фронте, которые еще один кусок фронта в 50 километров, ну, тоже это такое сомнительное приобретение. Поэтому, скорее всего, я так думаю, что в ближайшее время мы увидим вторую часть многоходовочки, и удар Украины будет нанесен на другом участке фронта. Пры гэтым таксама гавораць пра тое, што пакуль такі аптымізм пануе ў Курскай вобласці, тым часам усё ж такі расійскія акупанты ва ўкраіне прасоўваюцца хаця б мінімальна і ствараюць пэўныя праблемы. Як з гэтым змагацца? Нужно понимать, что с приходом Сырского главнокомандующим перед войсками на Донбассе была поставлена задача нанесение максимального урона российским войскам и минимизация собственных потерь. При этом населенные пункты и лесополосы, которые не имеют никакого стратегического значения, за них не надо держаться. Командиры бригад, командиры, которые воюют на Донбассе, они были получены, такая установка была. И основное это оборона очень важных, стратегически важных пунктов, оборонительных сооружений и коммуникационных.
Поэтому ничего такого, что могло бы вызывать тревогу, на данный момент я лично не вижу. И, в принципе, это решение щодо Курска, оно было правильным. Пры гэтым выданне нямецкае Bild, конечно, не самае галоўнае выданне, але ўсё ж такі піша, што ў выпадку правала аперацыі на Куршчыне для Украіны гэта можа скончыцца капітуляцыяй. Што б вы сказалі на гэта? Никто не знает, какую часть резерва Украина отправила на Куршину. По некоторым данным, это всего лишь 5-я часть резервов. И я не думаю, что Ставка Верховного Главкомандования, когда планировала эту операцию, не рассматривала и план П. То есть план А и есть план П в случае, если очевидно, что россияне стянут достаточно много войск для того, чтобы вытеснить с этой территории. Поэтому, не зная планов, не зная цели операции, говорить о каких-то результатах или влиянии очень сложно. И сейчас мы говорим больше о промежуточных результатах, а не вообще о результатах всей операции. Таксама адным з пунктам называлася тое вайсковымі экспертамі, што павінна аблегчыцца сітуацыя, паправіцца на Донбасе, дзе ідуць цяжкія зацятыя баі. Тым часам, напрыклад, на Пакроўскім напрамку сітуацыя не палепшылася для украінскіх вайскоўцаў. Чаму? Потому что россияне имеют возможность вести оборонительные бои в Курске и наступательные на Покровске. И это главное направление. Российское командование, оно для них главное. Они туда кидают сейчас, наоборот, новые силы. А забирают на Куршину с Харьковского и Херсонского направления. Поэтому то, что ожидалось, что на Донбассе станет легче, то это немного не так. Но я должен сказать, что военные, с которыми я общался, утверждают, что ударов планирующими бомбами на Донбассе стало меньше. В некоторые дни их не было вообще. Кроме того, они говорят о том, что часть отрядов беспилотников, то есть вот эти ФПВ-дроны, они забраны с определенных участков и кинуты на Курск. То есть ФПВ-дронов на определенных участках стало в разы меньше. А што тычыцца падтрымання захадам Украіны ў гэтым наступе на Куршчыну, як па мне, ён выглядае крышку стрыманым, няма нейкіх такіх фейерверкаў, скажем так. В принципе, возвращаемся к тому, что это политика. То есть то, что вообще эту операцию дали разрешение, и то, что в ее планировании брали участие и западные советники, это уже значит о том, что эта операция входит, тем более, что сейчас неизвестно, чем она закончится. Поэтому каждый политик на несколько шагов вперед думает. И сейчас, чтобы не попасть в какую-то такую неприятную ситуацию, они делают нейтральные какие-то заявления, которые могут быть и за, и против. Што ж, сочым мы чакаем падрабязнасцяў. Дзякую за гэтую размову. Вайсковы аглядальнік з Украіны Михаил Жирохаў на відэасувязі. Беларускія дактары ўпершыню ў свеце ўжылі двухэтапны хірургічны падыход для лячэння рэдкага прыроджанага пароку сэрца ў дзяцей. Пра складаную аперацыю паведаміў Мінздраў. Новы метад дазволіў знізіць рызыкі радыкальнага аператыўнага ўмяшання ў дзіцячым узросце. Пацыент, якому нядаўна споўніўся год і 4 месяцы, у стабільным стане і цяпер знаходзіцца пад назіраннем. І іншыя падзеі ў нашым аглядзе.
Новая хвароба прызнаная пагрозою планетарнага маштабу. Сусветная арганізацыя здароўя склікала экстранную нараду і абвесціла рэжым глобальнай надзвычайнай сітуацыі у сувязі з хуткім распаўсюдам смяротнага штаму воспы малпаў. Вірус імкліва пашыраецца ў Афрыцы. Лячэння ад хваробы пакуль няма. Паводле заявы арганізацыі, распрацоўванню вакцыны нададзены максімальны прыярытэт. Камітэт ААН у правах чалавека назваў урад Беларусі вінаватым у парушэнні свабодаў 13 грамадзян Украіны. Паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна». Паводле пастановы камітэту рэжым мусіць заплаціць аўтарам скаргаў грашовую кампенсацыю, а таксама пакрыць кошт выплачаных імі штрафаў і судовых выдаткаў. У 2022 годзе Лукашенка дэнансаваў пратакол міжнароднага пакту аб грамадзянскіх палітычных правах і можа проста праігнараваць пастанову міжнароднага органу. Шэраг дыверсіяў на нямецкіх вайсковых базах заўважыў партал Більд. У горадзе Гайленкірхен на паветранай базе НАТО невядомыя атруцілі пітную ваду. Падобны выпадак заўважылі і ў казармах каля Кёльна. Ідзе расследаванне, не выключаюць і расійскі след. Ёсць звесткі пра аднаго затрыманага. Індыя можа адыграць вызначальную ролю ў спыненні вайны Расіі супраць Украіны, а таксама дапамагчы беларусам злагодзіць крызіс, адзначыла Святлана Ціхановская ў інтэрв'ю агенцтваў АЭНС. Лідарка беларускіх дэмакратычных сілаў заклікала індыйскага прэм'ер-міністра Нарэндру Модзі выкарыстаць велізарны ўплыў, што мае краіна для вызвалення беларускіх палітвязняў. Памёр Сергей Калякін, яму было 72. Вядома, што палітык цяжка хварэў. Адышоў сёння зранку. Камуніст паводле перакананняў, але і праціўнік дыктатуры. У 96-м падпісаў імпічмент Лукашэнку і не пайшоў працаваць у ягоны ўрад. Развіццё грамадства і пабудова бяскласавай супольнасці. З гэтымі пастулатамі працаваў Сергей Калякін. Ён стаў камуністам яшчэ ў 1977 годзе і да апошніх дзён заставаўся адданым прыхільнікам марксізму. У часы СССР Калякін паспеў прымераць ролю партыйнага функцыянера, займаў розныя пасады ў структурах камуністычнай партыі Беларусі. У часы незалежнасці узначаліў партыю камуністаў, якая выступала у апазіцыі да Лукашэнкі. На чале структуры ён прабыў 15 гадоў. З 2009-га узначальваў партыю «Левых справядлівы свет». Нягледзячы на хваробу, Калякін кіраваў партыяй да моманту ліквідацыі ў верасні 2023 года. І ўжо цяпер на відэасувязі палітык Александр Міленкевіч. Вітаю, спадару Александр. Не надта добрая нагода для размовы, але варта узгадаць Сергея Калякіна. Анатолій Лябедзька напісаў: «Левы, які нярэдка быў правым». А што вы скажаце пра Сергея Калякіна? Вітаю, сапраўды сумная навіна. Я вельмі заўсёды паважаў Калякіна, многа з ім супрацоўнічаў, нягледзячы на розніцу вялікую ў нашых поглядах палітычных. Гэта быў годны чалавек. Чалавек прынцыпаў, каштоўнасцяў. Яны ў яго былі больш левыя, я не назваў бы яго камуністам, ён хутчэй быў сацыял-дэмакратам. І з ім добра працавалася, ён быў выдатным менеджерам, но і мы прайшлі з ім даволі доўгі палітычны сумесны шлях. Ён быў начальнікам штаба у выбарах, дзе я быў адзіным кандыдатам ад аб'яднаная апазіцыя. Слово «аб'яднаная» не часта бывае у беларусаў. Але ён сапраўды быў адзін з такіх стрыжневых палітыкаў, якія спрыялі аб'яднанню. Нас тады, на шчасце, не цікавіла, хто хоча на ўсход, хто на захад, хаця вядома, што ён хутчэй першае, я другое, але нас цікавіла, якой будзе Беларусь. І ён хацеў Беларусь дэмакратычную, ён хацеў свабодную Беларусь, і для яго там выбары вольныя, гэта вельмі вялікая каштоўнасць. Спадар Александр, як так уласна атрымалася, што Калякін стаў на чале вашага выбарчага штабу ў 2006 годзе, бо ўсё ж такі тое, што вы кажаце, што Калякін таксама падкрэсліў увесь час, што без Расіі нам нікуды, маўляў, а ў вас усё ж такі, еўрапейскі сцяг быў у прыярытэце. У дэмакратычных краінах сапраўды аб'ядноўваюцца групы блізкія па поглядах, там правыя з правымі, левыя з левымі.
У нас іншая ситуація, у нас просто нема выбораў, у нас нема дэмакратыі, у нас парушэнне правоў чалавека. І калі палітыкі хочуць жыць у дэмакратыі, спачатку яе трэба збудаваць. І калі б Калякін не быў бы побач у выбарах 2006 года, даволі паспяховых, калі апазіцыя сапраўды аб'ядналася, то аб'яднанне не было б да конца магчымым, таму што я выйграў з невялікім перавагай гэтыя выбары на кангрэсе дэмакратычных сілаў і прапанаваў Калякіну адразу стаць менеджерам кампаніі. І, дарэчы, ён ніколі не прэтэндаваў, што ў праграме будзе тое, што яму важна. Я маю на ўвазе левыя погляды, геапалітычны выбар. І ён казаў, што ты выйграў выбары і ты вызначаеш. І на сходах я меў магчымасць гаварыць тое, што лічу неабходным. Часта пра Калякіна чую, што гэта чалавек слова. А чаму так? Вы пацвердзіце гэта? Пацверджваю 100%. З ім было надзейна. Калякін просто, калі быў, ён побач, ты адчуваеш, што ззаду не будзе удара. Ён абароніць. Гэта вельмі важна. Вот этой маральнай каштоўнасці яго яны адрознівалі ад многіх палітыкаў увогуле. Палітыкі часта змяняюць погляды кан'юнктурна, таксама бывае. Коаліцыі кідаюць, ствараюць новыя. Не, гэта был чалавек, калі паабяцаў, ён абсалютна зробіць. Я лічу, што прыклад у гэтым сэнсе вельмі добры. Пры гэтым камуніст, хаця вы кажаце, што сацыял-дэмакрат для вас больш, змагаўся супраць дыктатуры. Як гэта сумяшчаецца? Гэта вось штосьці, пра што Сергей Калякін не мог пераступіць проста? Ён па паходжанню з камуністычнай партыі, і доўга гэтая назва была у той партыі, якую ён узначальваў. Але, напрыклад, шведскія сацыял-дэмакраты лічылі яго сваім і супрацоўнічалі з ім. Гэта былі, хутчэй, бліжэй яго погляды. Але справа не ў поглядах. У парламенце таксама, будучым беларускім, будуць сидзець людзі з рознымі пазіцыямі абсалютна. І выйграе не той, хто самы мудры, разумны і папулярны, а выйграе той, хто ўмее аб'ядноўваць. Вот я гэта вельмі ценю у палітыцы, асабліва ў нашай беларускай сённяшняй. Без аб'яднання мы слабыя. Аб'яднаемся, усё будзе добра. Пры гэтым Сергей Калякін падпісаўся пад імпічментам для Лукашэнкі ў 96-м годзе. І ў той жа час, дзякуючы у чымсьці і камуністам, Лукашенка прыйшоў да ўлады. Напэўна, часткова сябры ягонай партыі падтрымлівалі Лукашэнку, можа, ў тых выбарах. Я дакладна не ведаю, як это выглядала. Але я хочу сказаць, што самае важнае вот у палітыцы і сённяшняй беларускай, і ўвогуле, гэта тое, што для чалавека важна не толькі пасада, а калі займаеш пасаду служэння. Вот ён быў добрым кіраўніком аднаго з раёнаў Менску в свой час, даволі маладым яшчэ, і все ім водгукі толькі добрыя пакінулі. І я лічу, што нам сёння можна браць прыклад з таго, што людзі, многія ў гісторыі сучаснай Беларусі умелі адысці ад сваіх палітычных поглядаў у імя заўтра, у імя дэмакратычнай незалежнай Беларусі. І ў гэтым сэнсе я вельмі сумую, што яго няма з намі. Как-то заўсёды смерць нечакана, ніколі яе не можаш чакаць. Але нам будзе не хапаць яго, бо быў добры прыклад. І ён быў адзін з кансалідатараў у 2006 годзе і многа зрабіў, каб сапраўды аб'ядналіся. Уявіце сабе, што за мяне у Полацку камуністы збіралі под 1000 подпісаў, калі трэба было збіраць подпісы за кандыдата у прэзідэнты. І гэта прыклад таго, што людзі былі над гэтымі супярэчнасцямі палітычнымі, але цэнілі тое, што ёсць асноўнае — дэмакратыя і незалежнасць краіны. А як быць з ідэалагічнымі момантамі? Ленін — вялікі чалавек, таксама казаў палітык. Нават я быў сведкам, калі ў Менску 7 лістапада браў інтэрв'ю у Калякіна пад помнікам Леніна, куды ён прынёс кветкі ускладаць. Ён не мог не прыносіць, таму што ідэалогія застаецца ўсё ж такі такая, як і была. Але я хочу сказаць, што у Беларусі былі розныя камуністычныя партыі. Была такая частка камуністычнай партыі, которая пыталася улады чего изволіце і выконвала, і заўсёды служыла ўладзе. І просто это была такая уладная партыя, а была такая, якая мела левыя погляды,
Можа, і паважала Леніна. Я Леніна не ценю, я лічу, што ён злачынца. Але бачыце, вот нам удалося быць разам. І гэта проста прыклад бездакорны. Я б вельмі хацеў бы, каб і сёння так было ў беларускай дэмакратыі. Пры гэтым Калякін таксама кажа, казаў, што 2010 год і плошча 2010 гэта глупства. Я не лічу, што гэта глупства, але я лічу, што гэта вялікі правал беларускай дэмакратыі, таму што ўсе кандыдаты, іх было амаль 10 дэмакратаў, не тое, што не мелі супольнай платформы, супольнай праграмы, проста пашлі паасобку, і нават ні адзін з іх не зрабіў тое, што найважнейшае для плошчы такой непажаданай уладай. Яны не зрабілі нават дружыны, якія маглі абараніць ад этой прымітыўнай правакацыі, якая вырашыла лёс і людзей, і гэтага пратэсту і так далей. Вот это вот ёсць безадказнасць. І ў гэтым сэнсе, ён інакш характарызаваў, а я лічу, што кожны з нас, вот это слово «адказнасць», прынцыпы, каштоўнасці, павінен адстойваць, тады ён годны палітык. Спадар Александр, калі б узгадаць нейкі выпадак менавіта паміж вамі і спадаром Сергеем Калякіным, што б вы узгадалі? Я думаю, што ён вялікую ролю адыграў вот тады у 2006 годзе, калі рыхтаваўся кангрэс. Ён быў непросты, на кангрэс трэба было абраць 1000 дэлегатаў, гэта рабілася па ўсім раёнам, дэмакратычныя выбары дэлегатаў. І камуністычная партыя Калякіна тады была даволі моцнай, мела структуры практычна ва ўсіх раёнах, бо это былая камуністычная партыя, частка яе. Вось, это в основном былі пажылыя людзі, але палітычна арыентаваныя. І Калякін заўсёды на папрокі, што ён гуляе гульню з некамуністамі. Ён казаў, што спачатку краіна, от нам яе трэба зрабіць такой, як мы все марым, а потым мы яшчэ паспрачаемся і, можа, нават пазмагаемся, як ва Ўкраіне, у парламенце і кулакамі. Он такія словы любіў, і ён шчыра это казаў. Я за гэта яго вельмі паважаў. Спадар Александр, вось вы кажаце, што няма еднасці ў сённяшняй палітыцы, так? І калі глядзіце на нападкі на Святлану Ціхановскую і гаворку пра тое, што яна павінна пацвердзіць свой мандат у 25-м годзе, як да гэтага ставіцеся? Я негатыўна стаўлюся і не таму, што я лічу, што Ціхановская мусіць быць вечна, а потым стаць на помніку. Ціхановская – гэта дасягненне не толькі яе і яе офіса, то яе ўплыў, яе такая великое значение у цивилизованном свете. А это досягнение усіх нас, абсолютно усіх, и особливо тых людей, что вышли на протесты ў 2020 годзе. И просто так развітацца, и адразу пытанне, а что тады? Что, мы в стане провести выборы? Мы уже бачили, что у Координаційную раду не смогли нормальных выбораў провести, и яе не абярэм. У гэтых выборах не будуць удзельнічаць люди, якія жывуць у Беларусі. Много пытанняў ёсць. Я лічу, што не можа быць вечных лідараў. Яны павінны з часам адыходзіць. Яна адыдзе. Але сёння, калі мы кажам памяняць, я заўсёды ставлю такое простае пытанне. А каму гэта трэба? Вот што яна не выконвае тое, што якіх абавязкаў на яе ляжаць, выдатна выконвае. Трудно дадаць нават штосьці. Вот глядзіце, адначасова Путін са сваім такім старым сябрам, які проста не ўмее ўжо размаўляць, там пытаются сказать, что Зеленский нелегитимный. Но то же самое. Зеленский протэрмінаваў там свои выборы. И нават у парламенте украинским были такие спрэчки. Але ўрэшт вырашылі, что ідзе война. Но какие выборы у час войны магчымы? Некоторые кажут, а вот это у их война, а у Беларуси нема войны. У нас ідзе паўзучая аннексия Беларуси. Я ацэньваю як пачатак гібриднай, магчыма, сусветнай войны. Беларусь паглынаецца непазбежна, а мы кажам, што пагуляемся ў дэмакратыю, хто колькі набярэ і так далей. І я лічу, што гэта проста або інфантылізм, або гэта дзеянні, якія не адпавядаюць беларускаму палітыку. Як-то на свабодзе я сказал, што ёсць у Координаційнай радзе не беларускія сілы, якія будуць спрабаваць абмежаваць Ціхановскую дзеяннях, а калі не будзе падпарадкоўвацца, то адхіліць.
Ну, вот такие силы и есть. Я ярлыки не буду вешать, але кожен повинен задуматься, кому ты служишь? Справе белорусской, або ты служишь ворогам самым страшным, які сидят у Кремлі і хочуць паглынуць Беларусь. Вот и простое братка. Пры гэтым з'явілася таксама інфармацыя, што Александр Лукашенко мае правесці выбары ў лютым ажно 25-го года. Куды так спяшаецца? Я не ведаю, конечно, кулуарных там размоваў у яго атачэнні, хотя, конечно, ён прымае рашэнне. Ну, можа, стан здароўя, можа, неупэўненасць таго, што Путін захоча яго пакінуць. Потому что Путін все ж таки там сустракаецца бесконца і сустракаецца, але любові там няма, і не ўсё Лукашенко до конца выконвае тое, што хацеў бы гаспадар Кремля. И он, думаю, что боится Путина не меньше, чем боится оппозиции ці Заходу. Дзякуй вам за гэтую размову. Палітык Александр Млінкевіч на відэасувязі маім і вашым госцям. У мяне ўсё, але заставайцеся з Белсатам. Добрага вечара. Сергей Пацасонны. Бывайце.